Раман Івашанька пра дзеда і ўнука. Уладзімір Дубоўка. Недзе далёка, у вёсцы маленькай, век дажываў свой дзедка старэнькі. Старасць не радасць, сядзе абедаць, ежа льецца з лыжкі ў дзеда, пазалівае чыста абруста. Ён і заціхкай, ён і капустай. З гэтай прычыны дзеда старога есці саджалі каля парога. Там ён і снедаў, там і абедаў, там ён з унукам меў і бяседы. Дзедаў унучак, мамін сыночак, ножык узяўшы, сеў у куточак. Нешта майструе, нешта складае, будзе, напэўна, цацка якая. Маці пытае: «Любы сыночак, што ж ты майструеш, сеўшы ў куточак? Што ж гэта будзе? Скрынка быццам. Будзе, матуля, гэта карытца. Як пастарэеце з татам абвое, вас не прыму я есці з сабою. Каля карытца вас пасаджу, постнай заціркі паналіваю». Тата на маму, мама на тату глянулі моўчкі, хто ж вінаваты? З гэтага часу дзеда старога больш не саджалі каля парога, так як усюды, у кожнай сямейцы, разам з сабою далі яму месца. Казачка гэта вельмі старая, ходзіць па свету з края да края. Хто пра яе і забудзецца можа, унучак маленькі зноў дапаможа. Ён пачытае, хоць ведаюць людзі, але напомніць лішне не будзе.